Ужо 4 года ідзе вайна. 4 года расійскай агрэсіі супраць Украіны. Хоць Беларусь непасрэдна і не прымае ўдзел у гэтай вайне, але яна аказала велізарны ўплыў на ўсё жыццё беларусаў, беларускага грамадства, беларускую палітыку. Вайна стала триггерам, які мяняе свет. Той свет, які быў да вайны, фактычна дэмантуецца. На змену ідзе некая новая сістэма міжнародных адносін, яшчэ нікому не зразумелая, але тое, што пасля вайны свет будзе іншым, гэта несумненна. Гэта вайна на знясіленне двух бакоў, перш за ўсё Расіі і Украіны. І ад таго, якое грамадства зможа больш вытрымаць у гэтай вайне, залежыць і яе вынік, і яе наступствы. Можна сказаць, што вайна прынесла хутчэй паразу Расіі, чым перамогу. Расія пачынала вайну дзеля таго, каб не дапусціць уступлення Украіны ў НАТО. Это была одна з афіцыйных аб'яўленых мэтаў. У выніку канца вайны яшчэ няма, але ўжо дзве еўрапейскія краіны, Фінляндыя і Швецыя, уступілі ў НАТО пад уплывам гэтай расійскай агрэсіі. Расія пачынала вайну дзеля таго, каб знішчыць украінскую незалежнасць, ператварыць Украіну ў другую Беларусь, каб украінцы прынялі ідэалогію рускага свету. У выніку гэтай вайны атрымалася, што украінскае войска стала самым боездольным войскам у Еўропе. Пра яго кажуць як пра стальны дзікабраз. А украінскае грамадства, якое было даволі прыязна настроена адносна Расіі, цяпер усяляк знаходзіцца пад уплывам антырасійскіх, нават русафобскіх настрояў. Для Беларусі гэта вайна вельмі негатыўны чыннік. Для беларусаў гэта чужая вайна. Яна моцна напужала беларускі соцыум. Яна прывяла да таго, што беларусы сталі баяцца вайны. Можна сказаць, што па пытанню удзелу Беларусі, непасрэднага удзелу беларускага войска ў вайне, беларускім грамадстве існуе кансенсус. Не гэта не наша вайна, гэта зло. Нават тыя людзі, якія падтрымліваюць Расію ў гэтай вайне, яны супраць таго, каб у ёй удзельнічала Беларусь. І нават Лукашенка не вельмі ганарыцца сваім статусам суагрэсара. Наадварот, ён усяляк прымірае на сябе вобраз міратворцы. Вайна павялічыла залежнасць Беларусі ад Расіі. Вайна прывяла да геапалітычнага разлому ў нашым рэгіёне. Ствараецца жалезная заслона на паўночных, заходніх, паўднёвых межах Беларусі. Прычым яна ствараецца высілкамі абодвух бакоў. Вайна павялічыла ідэалагічны, палітычны, светапоглядны раскол у беларускім грамадстве. Пазіцыі абоіх палітычных флангаў сталі больш жорсткімі. Гэтымі днямі ў Генеральнай асамблеі ААН адбылося галасаванне па рэзалюцыі, якую прапанавала Украіна. У гэтай рэзалюцыі адзначаецца, што вайна ёсць прычынай расійскай агрэсіі і заклікаецца да аднаўлення тэрытарыяльнай цэласнасці Украіны. Вынікі галасавання: 107 дзяржаў падтрымалі рэзалюцыю, 12 супраць. Супраць, зразумела, Расія і супраць Беларусь. Супраць гэта краіны, скажам так, з не вельмі добрай рэпутацыяй, адыёзныя краіны, краіны-ізгоі, кшталту Паўночная Карэя ці Іран. І вось Беларусь апынулася ў гэтай сітуацыі, і гэта азначае, што свет не падтрымлівае Расію ў гэтай вайне. Свет хутчэй на баку Украіны. І Беларусь тут разам з Расіяй апынулася ў пэўнай міжнароднай ізаляцыі.
якая моцна ўплывае на ўсё жыццё беларусаў. Тут і эканамічныя санкцыі, тут і праблемы з авіяцыйнымі зносінамі ў бок Еўропы, тут і выключэнне беларускіх спартоўцаў з міжнародных спаборніцтваў, з міжнароднага спорту. Тут ізаляцыя і ў навуцы, тут ізаляцыя ў культуры, напрыклад, з Еўрабачання Беларусь выкінута. Таму для Беларусі гэта вайна толькі негатыўная. Адбылося чарговае паседжанне вышэйшага дзяржсавета саюзнай дзяржавы. Цікава, што адным з пунктаў парадку дня гэта выкананне дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Нагадаю, што гэтая дамова падпісана ў далёкім 1999 годзе, чвэрць стагоддзя прайшло з моменту падпісання дамовы, а яе рэалізацыя ўсё яшчэ вось з'яўляецца парадкам дня. Гэта трохі, канешне, дзіўна. А ўвогуле, канешне, галоўная тэма, галоўнае пытанне падчас гэтых перамоваў паміж Лукашенко і Пуціным, паміж кіраўніцтвам Беларусі і Расіі была ў іншым. Упершыню, магчыма, за 5 гадоў высветлілася, што па міжнародным пытанням ёсць рознагалоссі. І прычым гэтыя рознагалоссі выліліся ў публічную плашчыню, што раней не здаралася ў апошнія 5 гадоў. Высветлілася, што Расія супраць таго, што Беларусь уступіла ў Раду міра, створаную Дональдам Трампам. І гэта ўжо не здагадкі, гэта ўжо факт. Пра гэта паведамілі, акрамя іншага, і прэсавы сакратар прэзідэнта Расіі Дмітрый Пяскоў, які сказаў, што, магчыма, гэтая тэма і можа абмяркоўвацца падчас перамоваў. То бок, зноў жа, гэтае мерапрыемства ў Маскве высветліла, што павадок, якім трымаюць Александра Лукашэнкі, вельмі кароткі. Як толькі Лукашенко паспрабаваў зрабіць нейкі самастойны крок у бок ЗША, як тут жа з Масквы прагучаў вокрык. Гэта ёсць яшчэ адным наступствам той вайны, у якую Лукашенко уцягнуў Беларусь у якасці суагрэсара і дапаможніка Расіі.